Здароў. Сёння 30 сакавіка і гэта чарговы дыалог офлайн фэлас. Як можна заўважыць, было зроблена няшмат, бо я дэбіл, займаўся хуйнёй і крыху устраў на інвентары. То бок, я вось займаўся якраз інвентаром на гэтым тыдні. Вось зрабіў, што там у гэтага там юніта няма інвентара, у гэтага юніта ёсць. Цяпер юніты могуць падбіраць айтэмы. Ёсць, напрыклад, тут яшчэ можам пароліць новыя чамусь крываваты, ну ладно, это все равно тимчасовый арт. Новый персонаж, у якого вось шмат айтэмаў. Ну, але типа, да, ён типа павольна ходзіць. Мы можам яму зрабіць хуткасць вышэйшую, каб пратэставаць. 150 это явно шмат. Ой, типа, ну, ён все можаш збіраць. І вось, ну так, да, аднолькавыя цяпер. Там у гэтага 2, у гэтага 3. І вот я займаўся якраз больш за ўсё, ну, типа, вот это все было зроблена вельмі хутка. Больш за ўсё я страў вот над тым, каб зрабіць драг-н-дроп, то бок перецягванне з слота ў слот, альбо з слота ў свет, там ці з іншаму юніту перадаць что-нибудь такое, хоць, ну, прынамсі з слота ў слот. Ужо вот у меня крыху праблема з гэтым узнікла. Такая цікавая. Эти позиции, разные экранные позиции, сусветныя пазіцыі, вся хуйня. Таму з гэтым важуся. І яшчэ, да, магчыма, хтосьці мог звярнуць увагу, што Camel тут з'явіўся, калі яго купіў, сапраўды. Бо я все-таки змог пафіксіць вось гэты дэбагер, Parenthood дэбагер. Таму цяпер яно ўсё цудоўна працуюць, ён усё цудоўна рэапарэнціць і, ну, і выдаляю ён па факту і так нармальна. Але вот, да, рэпарэнці, то бок вот цяпер у меня там апошні Camel, купляю гэтага, апошні Iwi. Это Iwi. Все, рэпарэнт працуе. Так, я дебіл. Я просто хацеў сказаць, што я пафіксіў гэта, апынулася, што просто мне трэба было ітаравацца па трансформу, трэба было просто браць components in children. І тады ён нармальна бярэць, нармальна праходзіцца з укладзенасцямі. А так ён типа за першую ітэрацыю раскідваюць усіх па парентах, а потым чекаць толькі самыя верхнеўзроўневыя entity, а глыбіня чекаюць і типа похуй яму. Ось у гэтым была праблема. Да я абнаўлю гіст, там ужо будзе актуальны код, который працуюць. А на гэтым у мяне ўсё. Бы-бы.